начинать говорить. Вітаю, шаноўныя калегі, вітаю паважаныя беларусы і беларускі на чарговым паседжанні Координацыйнай рады. Сёння у нас такое паседжанне тэхнічна-арганізацыйнае. Мы плануем абмеркаваць тое, як будзе існаваць далей Координацыйная рада, што будзе адбывацца з пасадай спікера, спікеркі, як будзе выглядаць менавіта арганізацыйная структура Координацыйнай рады. У нас у павестцы два пытанні. Першае было вынесена нарадай фракцыі. Яно тычыцца менавіта арганізацыі выбараў новага спікера. Тут я мушу ад сябе таксама яшчэ раз паўтарыць, што нягледзячы на тое, што камісія па статуце вынесла рашэнне, што згодна са статутам я, як на сённяшні момант выконваючы абавязкі спікера Координацыйнай рады чалавек, магла б стаць паўнавартасным спікерам Координацыйнай рады ўжо 13 траўня, але я яшчэ раз паўтаруся, што з гэтай магчымасці я адмаўляюся. Я не буду спікерам Координацыйнай рады аўтаматычным дакладна, і я не буду прымаць удзелу ў выбарах на гэтую пасаду. Таму перад намі будуць выбары новага спікера Координацыйнай рады. Я перадаю слова кіраўніку камісіі па статуце Яўгену Караулаву, які патлумачыць, якая прапаноўваецца працэдура, як гэта будзе выглядаць. Спікер прапанаваны нарадай фракцыі. Калі ласка, Яўген. Так, всім прывітанне, мне чуваць, так? Супер. Да, камісія па статуту, па пытаннях статута вывучыла пытанні, якія нас звяртались наконт там выбараў спікера, ці патрэбна, не патрэбна. Мы ўжо прынялі рашэнне, оно было апублікавана в каналах наших внутренних і знешніх, і на падставе его мы прапановваем на нараду фракцыі, прапанавалі наступны графік, які быў уже учора апублікаваны. Мы этот график мы сыходзілі з того, что як были организованы папярэднія выборы спикера Анжелики Мельниковой и первого спикера Координацыйнай рады третьего скликання. И адпаведна просто аднавілі некаторыя часткі, каб суадносілася з бягучымі рэаліямі. Вось, прапануецца наступны графік, што сами выборы распачнецца голосование 13 траўня. Так як гэта будзе першы агульнае паседжанне планаванае пасля того, як вызваліцца ўжо афіцыйна пасада спікера. Адпаведна, у мінулы раз заяўкі ў кандыдаты збірались да сярэдзіны дня, і ў гэты раз мы таксама прапануем до 15:00 по Брюсселю, Варшаве збіраць прапановы кандыдатаў у спікеры ці спікеркі. 18:00, як заўжды, адбудзецца агульнае паседжанне, і на ім будет прэзентацыя абмеркавання кандыдатураў на пасады спікера. Працягваць прыблізна 2,5 гадзіны, пакуль невядома, колькі будзе кандыдатаў. Таму цяжка так сказаць. І адразу пасля закрыцця агульнага паседжання распачнецца галасаванне. У адрозненне ад іншых галасаванняў у Координацыйнай радзе выбары спікера адбываюцца не па больш. Яны адбываюцца як бы па звычайнай сістэме галасавання, у сэнсе, што там не будзе рэйтынга, а трэба будзе абраць толькі аднаго кандыдата, які там больш за ўсё падабаецца дэлегату. І пасля гэтага, калі ніводны кандыдат не набярэ больш за 50%, будзе другі тур. І потым абвяшчэнне вынікаў галасавання. Дзякуй вялікі, сціплы план. Зразумелы, ці ў каго-небудзь ёсць пытанні да гэтага плана, мабыць, нейкія бачыце супярэчнасці, ці хаціце абмеркаваць нейкія пытанні, звязаныя з вылучэннем кандыдатаў на пасаду спікера?
Разумею, што пытанняў няма. Дзякуй вялікі, Eugen, за прэзентацыю прапановы. Так разумею, што мы яе проста прымаем і Ну, пасля этого агульного паседжання распачнецца галасаванне агульнае і да, окей, і всё. добра. Только, напэўна, яшчэ дадам, што як только скончыцца галасаванне, калі мы это прымем, то ўжо можна адразу дасылаць сваіх кандыдатаў згодна з правіламі ў спікеры ў сакратарыят. Мы заклікаем усе фракцыі вылучаць сваіх кандыдатаў, каб у нас не было зноўку сітуацыі, калі няма канкурэнцыі ўвогуле на пасаду. Я лічу, што ў дэмакратычным працэсе мусяць адбывацца і дэбаты, і шмат кандыдатаў мусіць быць. І мы працуем над тым, каб палепшаць дэмакратычныя працэсы не толькі у нашых планах будучай Беларусі, а ўжо зараз унутры Коордынацыйнай рады. І такім чынам я плаўна пераходжу да наступнага пытання, якое я не магу не вітаць. Прапанова ад фракцыі каманды Латушкі і Руха за свабоду увесці змены ў статут, каб правадзіць пасаду другога віцэ-спікера. Тут, я так разумею, што будзе прэзентаваць, нагадайце мне, хто будзе прэзентаваць пытанне, таму што не пазначылі ў раскладзе. Магчыма, Арсём ці Юрый, хто з вас? Арсём Брухан будзе прэзентаваць. Арсём Брухан, калі ласка, даю вам слова, каб вы прэзентавалі прапанову. Дзякуй вялікі, паважаныя калегі. Ад імя фракцыі каманды Латушкі і Рух за свабоды хацеў бы ўнесці прапанову аб унесенні зменаў у статут Коордынацыйнай рады аб увядзенні пасады другога віцэ-спікера. Праект папраўкі ўжо падрыхтаваны. Зачытаю. Прапануецца выкласці пункт 4.2.2 рэгламента Коордынацыйнай рады ў наступнай рэдакцыі. Віцэ-спікер – гэта дзеючы дэлегат Коордынацыйнай рады, абраны па выніках галасавання агульнага паседжання Коордынацыйнай рады. У Коордынацыйнай радзе абіраюцца два віцэ-спікера. Віцэ-спікеры не могуць быць дэлегатамі адной фракцыі. Віцэ-спікеры садзейнічаюць спікеру ў выкананні яго паўнамоцтваў па ўзгадненні з ім, і адзін з іх замяшае яго ў перыяды змушанай адсутнасці. У выпадку адстаўкі спікера або немагчымасці выканання ім сваіх функцый на працягу 3 месяцаў запар, адзін з віцэ-спікераў набывае ўсе правы і абавязкі спікера да правядзення новых выбараў спікера. Віцэ-спікер, які набывае ўсе правы і абавязкі спікера, прызначаецца рашэннем агульнага паседжання Коордынацыйнай рады. Таксама прапаноўваецца унесці адпаведныя праўкі ў пунктах, якія выходзяць з гэтага пункта рэгламента 4.2.2. Хацеў бы прывесці некалькі аргументаў, дзеля чаго важна унесці праўкі ці змены ў статут Коордынацыйнай рады. Па-першае, хацеў бы зазначыць, што гэта забяспечыць устойлівасць і бесперапыннасць працы Коордынацыйнай рады. Пры форс-мажоры, пры сітуацыі, якая, напрыклад, зараз адбылася пасля знікнення Анжэлікі Мельнікавай, на адзінага віцэ-спікера кладзецца завышаная нагрузка і ўзрастаюць, шчыра кажучы, рызыкі для гэтага чалавека. Мы ўсе бачылі пагрозы з боку прапагандыстаў у дачыненні да гаспадара невыконваючага абавязкі спікера Стасі Глінік. Таму мне падаецца, два віцэ-спікера яны забяспечуць большую устойлівасць нашага інстытута Коордынацыйнай рады і бяспеку для чальцоў кіруючых органаў Коордынацыйнай рады. Таксама хацеў бы зазначыць, што два віцэ-спікера могуць забяспечыць палітычны баланс у Коордынацыйнай радзе, бо яны сіметрычна прадстаўляюць у кіруючых органах як мінімум дзве розныя фракцыі, бо гэта у папраўкі зафіксавана, што яны не могуць быць з адной фракцыі. Гэта павышае, па-першае, інклюзіўнасць у кіруючых органах Коордынацыйнай рады, плюралізм меркаванняў, і прадстаўнічасць розных фракцый у кіруючых органах Коордынацыйнай рады. Таксама хацеў бы зазначыць, што магчыма неабходна будзе правесці функцыянальны падзел паміж пасадамі двух віцэ-спікераў, каб, умоўна кажучы, дакладна замацаваць сферы адказнасці кожнага з іх з улікам тых задач, якія стаяць зараз перад Коордынацыйнай рады, якія будуць стаяць у будучыні. І я лічу, што гэта своеабразны такі кампраміс, празрысты кампраміс перад будучымі выбарамі спікера. Гэта спосаб, па маім меркаванні, каб
тыя, хто кажуць, што меншасць і апазіцыя не задзейнічана ў працы каардынацыйнай рады, яны лічаць то, што недастаткова прадстаўлены, гэта фіксацыя тых магчымасцяў, якія зараз ёсць у прадстаўнікоў іншых фракцый, які не ўваходзяць у кааліцыю большасці. Гэта такая прапанова больш уцягнуцца ў канструктыўную працу у межах каардынацыйнай рады. Ну і хацеў бы зазначыць, што галасаванне па папраўкі гэтай прапаноўваецца правесці паралельна з галасаваннем па пасадзе спікера, то бок сумясціць выбары з унесеннем зменаў рэгламент, каб новы спікер ужо пачынаў працу ў новых умовах змяненага рэгламента. Дзякуй за вашу увагу. Калі ёсць пытанні, прапановы, гатовы адказаць. Дзякуй. Дзякуй вялікі, Артём. Две рукі, Лізавета і мая. Першая у Лізаветы, калі ласка. Так, добрый дзень, Ліза Пракопчык, Мол-12. Тут такое пытанне, там як бы я агулам падтрымліваю папраўку гэтую, але ў меня вось маленькае удакладненне. Там напісана, што абодва віцэ-спікера не могуць быць з адной фракцыі, але я вось не памятаю, ці можа ў нас быць спікер і віцэ-спікер з адной фракцыі. То бок, калі гэта так, то трэба яшчэ ўнесці папраўку, што, ну, мне падаецца, што не толькі віцэ-спікеры не могуць быць з адной фракцыі, але і спікеры і віцэ-спікеры таксама не могуць быць з адной фракцыі. Наколькі памятаю, у статуце не прапісана, што спікер і віцэ-спікер павінны быць з розных фракцыяў. Я думаю, што гэтую вашу прапанову можна унесці таксама на абмеркаванне, бо і ў камісіі па статуце, каб нейкае заключэнне было, але я думаю, што цалкам лагічна гэта абмеркаваць, таксама магчыма унесці змену рэгламенту ў гэтым напрамку. Дзякуй за адказ. У мяне наступнае пытанне наконт спосабу выбару, таму што зараз мы, напрыклад, будзем абіраць вось аднаго другога віцэ-спікера, так, а ў будучыні у нас разведзеныя ўсе галасаванні на асобныя, так, ці гэта будуць асобныя галасаванні за першага віцэ-спікера, асобныя за другога, ці як? Асобныя галасаванні ў адпаведнасці з рэгламентам. Чаму такая прапанова, чаму не спрабаваць па двух віцэ-спікерах рэйтынгавае галасаванне, каб не адбылося так, што адзін з віцэ-спікераў можа заняць гэтую пасаду пры, напрыклад, 10, 15 ці нават 5 галасах. Тэарэтычна гэта магчыма. То бок, ўсё ж такі прадстаўнікі, якія абіраюцца на пасаду кіруючыя органы, павінны мець падтрымку як мінімум 50% ад прагаласаваўшых і кворум. Такім чынам, калі праходзяць выбары за першага віцэ-спікера, то бок яны не могуць адбывацца адначасова, і калі нейкая фракцыя выйграе, проста яна ўжо на наступным раundзе, скажам так, не прымае ўдзел. Спікера ці можа гэтага, гэта ўжо будзе залежаць ад іншых раскладаў. Так, дзякуй. Андрэй, бачу ваш каментар, две рукі перад вами, будзеце трэця. Рука наступная у Яны Маркова, калі ласка. Камеры, і заехаў да хата офіса. Я хацеў паднесці, ці існуе магчымасць і вогуле планы таксама ўнесці іншыя прапановы па змене ў статуце. Я ведаю, што камісія праектавала пакет дакументаў, ён можа удакладніць. І я таксама з Євгеном перапісваюся. Ян, вельмі слаба вас чуваць, на жаль, мы не разумеем, што вы кажаце. Можаце, мабыць... Добра, я тоді напишу текстом. Дзякуй, напішыце тэкстам, я зачытаю тады. Пакуль што пераходзім да наступнага пытання. Так разумею, што спадар Яўген Караулаў у нас пад аккаунтам сакратарыята. Так, да, у меня просто было пытанне там наконт вот самого апошняга сказа про тое, што які віцэ-спікер набывае ўсе правы абавязкі, прызначаецца рашэннем агульнага паседжання. Але, ну, просто калі ў нас адбываецца там нейкая адстаўка, то у нас, ну, ўсё адно павінны ж адбывацца, тады будуць выбары, да, альбо адназванного віцэ-спікераў, альбо як зараз там спікера. Таму, можа, там как-то уже загадя, каб мы ведалі, і не праводзіць просто новых галасаванняў, да, кто там будет, якая ачароднае замяшчэнне, альбо там замяніць на нараду фракцыю, каб это было, ну, больш эфектыўна. Все-таки абодва
віце-спікеры ўжо былі падтрыманы як віце-спікеры, да, агульным паседжаннем, таму, ну, просто для хуткасці как-то вот. Ну, добрае пытанне, мы таксама гэта абмяркоўвалі. Я думаю, цалкам лагічна было б, каб для хуткасці, каб не праводзіць дадатковае галасаванне, магчыма проста зафіксаваць, што пераходзіць правыя абавязкі пераходзяць да таго віце-спікера, які набраў большую колькасць галасоў. Так, у меня, да, таксама была такая ідэя, просто трэба тады падумаць яшчэ, што рабіць, калі абодва аднолькавыя набралі колькасць. Калі абодва набралі аднолькавую колькасць. Ну, такое малаімавернае, але можа быць. Уключуся, ці калі адзін чалавек прымаў удзел у галасаванні, як у маім выпадку, напрыклад. Ну, так. Я думаю, што давайте, может быть, на камісіі па статуце яшчэ нейкія прапановы выпрацуем. Можа падумаць, як гэта лепш зафіксаваць, бо зараз у мяне адразу першая думка была па колькасці галасоў, але, можа быць, нейкія рашэнні іншага кшталту будуць. Давайте. Да, добра. Дзякуй. Там, спадар Юрась, была рука ў чаце, перад гэтым даем слова Андрэю Журавлёву і яшчэ чакаем, як Ян напіша тэкстам у чат сваё пытанне. Калі ласка, Прывітанне гаспадарства, дзякуй, Стася. Прабачце, калі ласка, не знайшоў, як узняць руку праграмна. Маё пытанне да Арцёма, як да працаўніка той фракцыі, якой выносіць гэтую прапанову пра другого віце-спікера, а таксама, магчыма, да Яўгена Караола. Гэта, магчыма, пытанне, калі не можна на яго зараз адказаць, то, магчыма, прапанова. Скажу просто, мне падаецца, што пасада віце-спікера на дадзены момант не вельмі добра ў нас апісаная, і, напрыклад, я не вельмі добра разумею правыя абавязкі віце-спікера, акрамя таго, каб дапамагаць і замяшчаць спікераў у перыяд адсутнасці, але спадар Арцём казаў, што гэтыя пасады будуць уваходзіць у кіраўніцтва Координацыйнай рады. Я прапаную, калі ўжо мы бярэмся за рэфармаванне гэтай часткі статута, больш стала, больш падрабязна, больш адказна, я б сказаў, апісаць гэтую пазіцыю віце-спікер. Што ён можа, ці яна, прабачце, калі ласка, пазіцыя гэта, да? Што яна можа, за што яна можа адказваць, якімі паўнамоцтвамі яна абладае, бо усе тыя аргументы, якія правяла фракцыя Латушкі рух за свабоду, яны вельмі добрыя, але на дадзены момант яны ніяк не падкрэплены ніякімі дзеяннямі, паўнамоцтвамі ці нейкімі правамі. Гэта ўсё на словах, інклюзіўнасць, гэта, напэўна, ўсё добра, устойлівасць добра, але я прапаную зрабіць гэтую працу больш глыбока і больш афіцыйна. Не ведаю, ці гатовы вы адказваць зараз, ці гатовы ўзняць это як прапанову. Арцём і Яўген, гэта да вас. Дзякуй. Ну, я бы пачаў з таго, што мы ўсе сумесна распрацоўвалі статут, працоўная група, і адразу, калі было жаданне больш прапісаць дэтальна, канкрэтна пасаду віце-спікера, такія прапановы маглі паступіць. Я не ведаю, чаму гэта не было зроблена адразу. Такі больш адказны падыход, чаму зараз уздымаецца гэтае пытанне. Па майму меркаванню, паўнамоцтвы віце-спікера прапісаны даволі лагічна, і вось Стася, якая зараз выконвае абавязкі спікера, будучы віце-спікерам, яна можа ведаць пра свае правыя абавязкі, якія ў яе былі, і паўнамоцтвы, якія ў яе былі. Я не думаю просто, што трэба уваходзіць у распісванне кожнага віце-спікера. Гэта можна, мы напладзім вельмі шмат розных дакументаў, а рэгламент гэта ўсё ж такі агульны дакумент, і там ёсць раздзел, які так і называецца кіруючыя органы Координацыйнай рады. Там, мне падаецца, гэта ўсё прапісана. Вось. Я не ведаю, можа, Яўген штосьці дадасць. Так, я цалкам згодны з Арцёмам, і, напэўна, дадам, што паўнамоцтвы віце-спікера абмяжоўваюцца тым, што яму даручыць спікер. І так, і павінна быць, да, па статуту это же
все-таки віце-спікер ён замяшчае, калі там сам спікер не можа праводзіць паседжанне ці нешта яшчэ, і там так і напісана, што як бы вот калі спікер нешта даручыць, значит ну такі ёсць, то віце-спікер ёсць такі паўнамоцтвы. Пры гэтым віце-спікер это не просто нейкі дапаможнік, да, а все-таки чалавек, які быў падтрыманы всім складам, да, агульным паседжаннем. Таму да, я згодны, што калі это що так пачаць уже прапісваць, то потым, напрыклад, захацім нешта змяніць, і трэба это ўсё вот будет сачыць, каб там это адно аднаму не супярэчыла, і прасцей, мне здаецца, зафіксаваць як ёсць. І ну, пакуль што у нас не было там каких-то аўтарытарных тэндэнцый, што там спікеры ўсё забіралі і не давалі віце-спікерам працаваць, таму мне здаецца, все добра працуе ў гэтым плане. Стася добра справілася, і я давайте прокомментую, потому что я с вами не сгодная. Я аккурат думаю, что спадар Андрей мае рацию. Усё ж таки была ситуация того, что я не мела дастатковы доступ до информации, дастатковае разуменне працэсаў, які адбываюцца, і недастаткова у нас была наладжаная эта коммуникация со спикеркой. Я думаю, что мы можем, как институт, прописать механизм, нам пазбегаць таких ситуаций у будучыні, тым больш, калі спикер будзе парушаць цяпер нейкія задачы не аднаму чалавеку, а двум, каб зразумець, як гэты падзел абавязкаў адбываецца. Я бы тут у першую чаргу звярнула ўвагу на тое, што на псіхалагічны аспект таго, што чалавек, які ў нашых умовах працуе, вельмі часта мае праблемы з дэлегаваннем. І гэта такая псіхалагічная гісторыя, якую, магчыма, мы можам проста загадзя вырашыць, прапісаўшы прымусовы абавязак дэлегаваць пэўныя задачы, так, каб мы не прыйшлі зноўку да таго, што каб аднавіць нейкую камунікацыю, нейкую інфармацыю, нам прыходзіцца праходить праз нейкія цяжкія алгарытмы. Таму я б тут не пускала гэтую тэму на такі самацёк. Давайте зафіксуем. І давайте, як арыентыр, возьмем рэгламент працы Еўрапейскага парламента, таму што, як я разумею, калі мы бяром ідэю прызначэння другога віцэ-спікера, мы ў першую чаргу арыентуемся на тыя структуры, якія ўжо маюць такую практыку у сваіх статутах. Таму у нас ёсць прыклады, дзе можна паглядзець, як гэта распісана, прапісана і як гэта функцыянуе. Давайте арыентавацца на тое, што працуе. Ну, гэта моя прапанова. Я думаю, што мы з камісіяй па статуту гэта паглядзім і подумаем, як можна, не уцягчаючы дакумент, просто гэта прапісаць. Стася, дзякуй вялікі за падтрымку. Калі магчыма, я яшчэ займу хвіліначку, адкажу Артёму у большай частцы. Моя прапанова і пытанне не было поискам віноўных, чаму гэта не было зроблена раней, не было і не было. Моя прапанова ўсё-таки рабіць працу над памылкамі, калі мы ўжо бачым, што нейкія рэчы, вось як, напрыклад, Стася кажа, былі не памылковыя, але недастаткова добра зробленыя, і я не разумею, чаму гэта было пераведзена ў нейкі абвінавачвальны тон, чаму не было, та-та-та, і ўсё гэта. Як зваротная сувязь можна паглядзець, наша невялікая актыўнасць і недастатковая колькасць кандыдатаў на гэтую пасаду у папярэднім галасаванні, і я вангую, што ў наступным галасаванні таксама не будзе вельмі шматвялікая колькасць кандыдатаў, якраз і кажа не аб нейкіх там злачынных проискаў, а пра тое, што шчыра скажу, магчыма, гэта будзе вельмі напрост, але што пасада віцэ-спікера, што пасада спікера у нас не прапісана арганізацыйна і не прапісана з кароткі ведзення менеджменту. Таму я вельмі ўдзячны, безумоўна, Анжэлікі і Стасе за тое, як яны працавалі, але гэта
праца была больш іх персанальнай ініцыятывай, а не арганічным нашым інстытуцыянальным механізмам. Вось, таму што, наколькі я разумею статут, я магу памыляцца, але в органы кіравання ў нас, па-першае, гэта агульнае паседжанне, па-другое, это нарада фракцый. Далей у нас нейкая шэрая зона, і гэта не вельмі добра, як мы уже маглі гэта ўбачыць, гэта не вельмі добра са многіх кропак позірку. Таму я і прапанаваў ўсё ж такі паглубіцца ў гэтую працу, раз ужо ёсць такі момант, калі якраз мы можам зрабіць гэтую працу па некалькім накірункам і зрабіць яе якасна. Вось такая ремарка. Я прапаную, калі гэта патрабуе асаблівай дыскусіі, вынесці ў асаблівае некае пытанне. Зараз ёсць яшчэ ў Юры, у Артёма яшчэ рукі ўзнятыя, але дзякую всім за адказы, за тыя мнення, што былі выказаныя. Прапаную гэта ўсё ж такі абмеркаваць яшчэ дадаткова. Дзякую вялікі. Дякую вялікі, спадар Андрэй. Наступная рука у спадара Юрася Гупарэвіча, калі ласка. Да, дзякую вялікі. Ну, перадусім хацеў бы звярнуць увагу наступнага спікера ці спікеркі, якія будуць абраны, на неабходнасць прытрымлівацца рэгламента і чарговасці выступаў. Таму што, калі это ператвараецца ў дыалог паміж некалькімі асобамі абмеркавання пытанняў, то не зусім добра. А па сутнасці пытання, найперш, таксама звяртаю увагу шаноўных дэлегатаў, што калі мы закладаем змены ў статут, то гэтыя змены ў выпадку іх падтрымкі будуць дзейнічаць не толькі для Каардынацыйнай рады бягучага склікання, але, спадзяюся, і для наступнай абранай Каардынацыйнай рады, ўжо 4-го склікання. Таму, калі мы гаворым пра некаторыя інструменты дадатковыя пашырэння паўнамоцтваў, трэба спрабаваць мадэляваць сітуацыю, і яна можа выглядаць так, што калі мы будзем, можа быць, нашы наступнікі, абіраць людзей на пасады з нуля, тут цяжка прадугадаць, наколькі людзі будуць валодаць кампетэнцыямі ў тых пытаннях, якія зафіксаваны за канкрэтнымі пасадамі. Это першы момант. Другі момант, то, што все ж таки павінна быць дэмакратыя, якая праяўляецца праз выбары, павінна быць і кіруемасць, якая праяўляецца праз пэўную кіруючую іерархію. Калі у арганізацыі ёсць кіраўнік у асобе спікера ці спікеркі, то віцэ-спікеры – это тыя, каму спікер даручае выкананне пэўных заданняў, у адпаведнасці з тым, якую палітыку праводзіць ці абраны спікер, ці якую палітыку зацвердзіла Каардынацыйная рада. То есть это его права дэлегаваць паўнамоцтвы ў тым аб'ёме і ў тых накірунках, якія ён бачыць патрэбным, тому што непасрэдна першая асоба нясе адказнасць за дзейнасць усёй структуры, не намеснікі. Тут дэмакратыя часам спрацоўвае мінус, бо людзі пачынаюць казаць, што это сфера іх кампетэнцыі, яны маюць там паўнамоцтвы і кіруемасць знікае. І трэці момант, з чаго пачынаў Евген Караулаў, гэта таксама фіксацыя, хто у сітуацыі форс-мажора з віцэ-спікераў становіцца выконваючым абавязкі. Я думаю, тут ужо трэба пакінуць элемент дэмакратыі і аддаць права вырашэння агульнаму сходу. Таму што, па-першае, калі мы загадзя абіраем і вызначаем, хто больш галоўны з віцэ-спікераў, а па статуце прадугледжваецца па сённяшніх правках, што яны будуць мець роўныя паўнамоцтвы, іх пасады з'яўляюцца роўнымі, то мы закладаем, па-першае, элемент пэўнай канкурэнцыі яшчэ на этапе выбараў, па-другое, немагчыма загадзя ізноў-такі прадбачыць, калі форс-мажор адбудзецца праз паўгады ці год, хто з гэтых двух асобаў будзе найбольш адпаведны для выканання першай ролі. То есть тут ужо сама Каардынацыйная рада, ацэніўшы папярэднюю працу, можа прыняць адпаведнае рашэнне. Таму прапанова гэта не ўносіць у статут. Пазіцыя зразумела. Дзякую вялікі. Наступная рука Артём Брухан, калі ласка. Я хотел бы отказать Андрею Журавлёву. Вось я открыл регламент, все ж таки у нас прописано. Кіруючыя органы Координаційнай рады, агульнае паседжанне, нарада фракцый, спикер, віце-спикер, сакратарыят і яго кіраўнік. Я бы тут все ж таки у гэтым сэнсе зафіксаваў, што у нас няма шэрай зоны.
У нас у статуце гэта зафіксавана, што з'яўляецца кіруючымі органамі каардынацыйнай рады. Па-другое, калі я ўносіў прапанову, я агучыў, што магчыма нам неабходна ўсё ж такі зафіксаваць сферы адказнасці за кожным з віцэ-спікераў. І Юрый Губарэвіч тут вельмі слушна заўважыў, што калі будуць сфармаваны адпаведныя камісіі, напрыклад, у наступным складзе каардынацыйнай рады, тады і пераразмеркаванне гэтых паўнамоцтваў, курыруемасць, штосьці іншае будзе рабіцца. Калі мы гэта стала зафіксуем у рэгламенце, гэта сапраўды будзе і можа замінаць кіруемасці нашага органа, нашага інстытуцыі. Таму я думаю, што ўсё ж такі тая больш форма статута, якая ёсць, яна больш удалая, але пры гэтым сапраўды я пагажуся, што, канешне, трэба будзе праводзіць паседжанні і пераразмяркоўваць, можа, ці не адказнасць, але нейкія кампетэнцыі віцэ-спікераў, каб яны вельмі добра разумелі, чым займаюцца і за што таксама адказваюць. Таму часткова я пагаджуся з гэтай заўвагай, але уносіць змены ў рэгламент мне падаецца залішняе. Дзякуй. Дзякуй. Больш пытанняў, як я бачу, няма. Я разумею так, што наступныя нашы крокі гэта яшчэ дапрацоўка фармулёўкі ў камісіі па статуце ці адразу вылучэнне на галасаванне? Там ёсць яшчэ пытанне з чата. Толькі да, спадар Ян Маркаў, у якога былі раней праблемы з гукам, напісаў тэкстам: ці існуе магчымасць разам са зменамі ў статуце наконт спікера дадаць прапанову зменаў наконт статусу дэлегатаў, якія апынуліся ў закладніках рэжыму, як Васіль Верамейчык, каб дазволіць не выключаць такіх дэлегатаў са складу Каардынацыйнай рады, але часова выключыць з кворуму Каардынацыйнай рады і даць магчымасць фракцыі дадаць у якасці дэлегата Каардынацыйнай рады на час даступнасці наступнага са спісу. І я тут таксама дадам, што падобная практыка была ў КР2, калі ўсе палізняволеныя чальцы Каардынацыйнай рады таксама улічваліся у агульнай колькасці складу. А да каго пытанне, толькі я не думаю, што не зразумела, то бок зрабіць пакетам, магчыма, да вашай фракцыі, каб уключыць у пакет такія галасаванні, але для гэтага трэба, каб былі фармулёўкі. Ян, калі вы нас чуеце, трэба, каб вы, ці фракцыя, ці ваш чалавек у камісіі па статуце падрыхтаваў фармулёўкі, дзе менавіта ў статуце гэта было, і далей можна было б ужо абмяркоўваць з фракцыі каманды Латушка і Руху за свабоду, ці гэта будзе пакетнае галасаванне, ці вы паасобку будзеце вылучаць, гэта можна ўсё роўна рабіць у адзін дзень там і так далей. Так. Ян адказвае, што падрыхтуюць. Дзякуй вялікі. Цяпер, так разумею, ўсё ж такі гэта было апошняе пытанне. Арцём, наступныя нашыя крокі. Як я ўжо казаў, я думаю, што нам трэба гэтую прапанову, гэтую папраўку унесці на камісію па статуце, каб можа выпрацаваць нейкія там дыскусійныя пытанні. Вось я бачу, там Александра Мамаева напісала, каб гэтую калізію пазбегнуць яе. І наступным крокам ўжо падрыхтаваную канчатковую папраўку, я думаю, што паралельна выносіць вось у той жа момант, калі пачынаецца галасаванне па пасадзе спікера. Дзякуй вялікі за адказ. На гэтым у нас скончыліся пытанні па павестцы. Сёння такое арганізацыйна-тэхнічнае паседжанне. Праз тыдзень, калі сёння, зараз мы пасля гэтага паседжання, мы распачнем галасаванне пра план правядзення выбараў новага спікера. І калі, я так разумею, што мы адразу пачнем, чакаю, каб сакратарыят даў знаць, ці мы адразу зараз пачнем галасаванне. Так? Ну, не ведаю, можа да раніцы пачакаць. Ну, можна і зараз. Давайте зараз. Ну, добра. Будзе зараз. Дзякуй. Ну, у межах 30 хвілін трэба падрыхтаваць у форму, каб было па правілах. Дзякуй вялікі. Выбачаюся, што ўвечары вас так штурхуем такой працай, але тут нам патрэбна зараз хутка рэагаваць і
Дзякуй. Вось, таму да заўтрашняга вечара мы будзем ведаць, ці гэты план прыняты. І калі ён застане прыняты, то 13 праз тыдзень мы збяромся, каб правесці дэбаты кандыдатаў на спікера Координацыйнай рады, заслухаем праграмы, пачуем адказы на ўсе пытанні, якія нас палохаюць. Дзякуй вялікі усім. Мы... Хвилиночку, а что, мы уже закончили? Я просто думал, что мы далее будем еще. Это Петрухин, фракция «Воля». Вітаю, у нас у повестцы было 2 пытанні, мы іх абмеркавалі. Так, окей, тогда я хотел бы за увагу высказать ці задать пытанне, не ведаю. Да каго? Ну, в уголе, до всех нас, до Координацыйнай рады. У межах повесткі паседжання? Конечно. Давай. Раз мы уже собрались у чарговы раз перапісваць Конституцию, як вы прапануеце, то чаму бы нам тады не заняться чымсьці рэальным і, ну, напрыклад, скасаваць гендерныя квоты. І ўжо тады до наступных выбараў мы можем вернуць галасаванне за конкретнага кандыдата, а не за фракцыі. Вось. У нас на сённяшні момант у статуце не прапісаныя гендерныя квоты. Гендерныя квоты былі прапісаны ў палажэнні па выбарах Координацыйнай рады, якое будзе пераглядацца перад... Нет, ну я кажу толькі до того, Ну, что вы адмяняць кажаце няма, што гэта не перапісваць, прапісана. да. Вось, ну і такое пытанне вельмі балючае для фракцыі Павла Латушка, пакуль па Анжелікі Мельнікавай, бліжэйшага члена каманды НАУ і Латушкі да гэтага часу не было праведзена аніякага расследавання паўнацэннага і не зроблена ніякіх высноў. Вось, ці маем мы маральнае права галасаваць за чарговага прадстаўніка гэтай каманды Латушка і рух за свабоду. І ввогуле, ці апраўдвае фракцыя Латушка народны давер? Гэта пытанне. Вось. І калі, напрыклад, фракцыя Латушкі, яна зараз мае большасць, вось, і рашэнне большасці ў даны момант гэта гучыць як, ну, калі большасць членаў Латушка, руха Латушка і рух за свабоду галасуюць за свайго прадстаўніка. І зноў, да, то бок была Анжеліка Мельніка, з якой выйшаў такі скандал і крынж, і зараз яны зноў кагосьці прапануюць, і мы будзем зноў галасаваць за... Ось, і самі за сябе прагаласуюць большасцю галасоў. Вось, і ў сувязі з надыходам экстраннай падзеі, са знікненнем Анжелікай Мельнікавай, я вось так думаю, ці неправільна было, мы ўжо тут паварыліся крышачку, уже появились у нас позафракцыйныя кандидаты, дэлегаты, прабачаюся. Ці неправільней было б дэлегатам даць магчымасць не толькі пераходить с фракции у фракцию, а формовать новые фракции. Просто давайте переделаем статут, как может знайшліся нейкія аднадумцы і, напрыклад, з фракцыі волі пачаліся рабіць новую фракцию, там, напрыклад, з беларусамі, там, яшчэ з кімсьці. И самое главное у меня пытанне, вот мы так размаўляем, там, все мы будем делать, гэта вось трэба, каб гэта было якасна. Мабыць, по одному, бо забываем, з чаго пачыналі, давайте по одному. Я по одному вам и кажу. И вось, это такие моменты, которые выкликают сумнев у мяне. И самое главное, то, что вот я вас слухал, вы, ну, мы все такие деловые, мы хотим якасна працаваць, а чаго мы гэтым хочам добиться? Выбораў дзеля выбораў, ці мы все ж таки павінны неяк абслугоўваць, прабачце мне за такое слово, і адказваць на пытанні беларускага народа, які мы усе прадстаўляем. У мяне ўсё. Дзякуй вялікі, паспрабую не забыцца ніякіх пытанняў. Першае пра гендерныя квоты, мне здаецца, я адказала, таму што у статуце не зафіксаваны гендерныя квоты для Координацыйнай рады, яны зафіксаваны толькі ў палажэнні аб выбарах, якое зараз не разглядаецца, якое не актуальна. Яно менавіта стваралася пад выбары ў трэцюю Координацыйную раду, і пад новыя выбары будзе пісацца новае. Таму пытанне гендерных квотаў, калі будзе разглядацца, то нанова.
Другое пытанне пра тое, ці мусіце вы галасаваць за каманду Латушкі. Не мусіце. Вы, свабодныя дэлегаты, можаце галасаваць свабодна за каго хаціце і заклікаць можаце галасаваць за каго хаціце. Я так разумею, што Ну, гэта я про гэта ввогуле не спрашивал, Стася, может, вы меня гэта не быў так заклік не зразумелі? галасаваць за каманду Латушкі, ці гэта быў заклік пазбавіць самую вялікую фракцыю права ўдзельнічаць у выбарах? Ну так, конечно, потому что гэта такі, я лічу, вельмі вялікі крынж, і калі, напрыклад, яны выставяць яшчэ аднаго кандыдата па Самельніковай, конечно, гэта, я лічу, гэта вельмі неправільна. Я думаю, што гэта не вельмі дэмакратычна пазбаўляць кагосьці права прымаць удзел у выбарах, але вашае і маё права не галасаваць. Но тады калі трэба будзе. закончыць расследаванне па Мельніковай і людзям распавесці, што здарылася. А вдруг она завтра прыйдзе, скажа: вось грошы, у меня все тут, которые там грошы былі са мной, я вось таксама, вось я появілася, все нормально. Мы Ну. менавіта таму 3 месяцы вось адлічваем ад таго, як яна перастала выконваць абавязкі, таму што згодна са статутам праз 3 Но мы месяцы. ж не знаем, что с ёй. Мы не ведаем, Или вы і- знаете, вот мне почему-то подается, что вы ведаете. Потому что мы ж не ведаем, а может яна прыйдзе там, и все будзе ў парадку. Ну, Мне может, вельмі шкада, што я не ведаю. І я вельмі чакаю афіцыйных вынікаў расследавання польскіх службаў. Я спадзяюся, што яны будуць публічныя. Мне вельмі хацелася б ведаць, што здарылася. На жаль, мы не можам прыпыніць усю дзейнасць дэмакратычных сілаў, Карацыйнай рады і ўсе працэсы, пакуль шукаем спадарню Анжэліку Мельнікаву. Мы не можам сабе дазволіць гуляць на карысць рэжыму і прыпыняць усю працу. Трэцяе пытанне, нагадайце, калі ласка, бо пытанняў было шмат. Трэцяе пытанне было адносна... Не, забыла ўжо. Спадар Сергей, можа, нагадаеце, што там было пасля даверу спадара фракцыі каманды Латушкі. Ці, Артём, хаціце адрэагаваць на... Конечно, хочу. Давай. Хочу адрэагаваць на тое, што Сергей кажа няпраўду. Мы не можам просто нашай фракцыі прызначыць спікера. Адбудзецца галасаванне. Па-другое, пагаджуся са Стасей, што лишаць права голаса тых, каго абралі беларусы, беларускі народ, у тым ліку, прычым большасць мандатаў атрымала наша фракцыя. Мне падаецца, гэта не павага да тых людзей, якія за нас галасавалі, да таго самага беларускага народа, пра які вы кажаце, Сергей. Вось. І трэцяе, сапраўды, калі вы кажаце, нават калі заўтра Анжэліка прыйдзе, так было б добра. Вось было б добра, калі б з ёй усё было у парадку, і мы ведалі, што ўсё ў парадку. А не вось гэтая спекуляцыя на сапраўды вельмі балючай тэме, што чалавек знік, і мы не ведаем, дзе яна. І таму такія падыходы, я лічу, вось пра маральны аспект не трэба казаць. Маральны аспект у трохі іншы. Дзякую. Дзякуй за адказ, Артём. Спадар Юрась, ласка, і я ўспомніла, якое было трэцяе пытанне. Да, у меня зноў прапанова прытрымлівацца рэгламентных працэдур. У парадку дня было заяўлена 2 пытання, па іх прайшла дыскусія. Дыскусія была закрыта і па першаму і па другому. Мог бы быць раздзел рознае, ён не быў заяўлены. Но калі гэта зараз рознае, то яно не патрабуе дыскусіі, адказа на пытанні. То есть мы пачулі пазіцыю адну другую і на гэтым прынцыпе можам і завяршаць паседжанне. Ну, дзякуй. Опытны апозіцыянер Бравец ведае, што ведае, як правильно там, да, кагосьці там, да, слухаю. Калі ласка, па руцэ мы размаўляем, мы не перабіваем удзельнікаў і мы не пераходзім на мы не абражаем адзін аднаго. А это разве образа? Разве прымальнік грантаў это образа? Гэта нормально все? Что? Это ж все законно. Чаму вы так кажаце? Ну, і трэцяе пытанне. пытанне. Можа, у клоунаду. Я прапаную тым, хто не хоча ў гэтым удзельнічаць, пакінуць проста паседжанне. И поехать есть паэлью? Дзякуй. Спадар Сергей, я адкажу вам на трэцяе пытанне. Да, дзякуй. Адносна пераходу з фракцыю ў фракцыю. Гэта пытанне абмяркоўвалася яшчэ падчас напісання, унясення зменаў у статут, калі была група працоўная, якая дыскутавала наконт таго, якія змены трэба ўправадзіць у статут, калі
гэты працэс ішоў на пачатку Коордынацыйнай рады трэцяй, гэтае пытанне ўздымалася. Згодна з тым, як прынята ў свеце працэдура выбараў па спісах, гэта выглядае так, што калі людзі галасуюць за пэўны спіс, гэты спіс мусіць заставацца нязменным. У нас адзіная магчымасць для Не, тых, ну вы же хочете перерабить, чтобы было там 2 спикера, ці 3. Так я пропоную, давайте зробим, как был нормальный механизм, который працаваў бы на корысть народу, а не на вашу корысть, на нашу корысть, что мы тут что-то себе кажем, будем переделывать, поедем гэты туды, механізм не поедем туды. працуе на карысць народу, ён працуе на вашу карысць, але калі вы ішлі ў пэўным спісе на выбары, вы прымалі праграму і правілы гэтага спісу. Так робіцца паўсюль у свеце, і гэта азначае, што вы, як свядомы чалавек, Я вам разумееце, нагадаю, якім что вы у ідзеце і што вы беларускай абяцаеце традыцыі сваім палітычнай выбаршчыкам. няма галасавання за спісы і гендера няма. У беларускам грамадстве такога ніколі не было. Это вы Я там кажу придумали, пра не ведаю, там Яхуров, ці там хто яшчэ, Губарэвіч. І я кажу, калі я мы хотим сказала на перарабіць ваше пытанне, статут, калі давайте вы пераробім маеце яго, прапановы, як я прапаную, рыхтуйце прапановы ў таксама. статут. Дзякуй вялікі. Мы на сёння разгледзелі ўсе пытанні. Дзякуй усім за паседжанне. Рыхтуемся да выбараў спікера. Спадзяюся на гарачыя дэбаты, спадзяюся на тое, што мы разам правядзем наш інстытут да паляпшэння працы. Дзякуй вялікі, жыве Беларусь. Жыві вечна. Дякую. Жыве вечна. Жыве вечна. Просто хотел додать, что коли у господара Петрухина есть некие пропановы, он может их написать текстом, дослать в комиссию, мы все разумеем.